Добрый дзень, сябры! Мяне завуць Алеся. Я супрацоўнік дзіцячай бібліятэкі номер 16. Сёння я вам прачытаю два эсэ знакамітага беларускага пісьменніка Владзіміра Караткевіча пра нашы цудоўныя краявіды. Калі на зямлі ёсць казачныя краіны, то адна з іх Беларусь. І таму не скудніць слядам на яе дарогах. Хто бачыў яе, вернецца. Хто не бачыў, глядзіце. Мы запрашаем вас, добрыя людзі зямлі. Тут жыць мастакам і паэтам. Тут сіні-зялёны лес з бледнымі азёрамі, у якіх, як кажуць паданні, патанулі гарады. Чуеце ўначы звон падводных званоў? Спакойная моц Дняпра, што бяжыць між суровых урвішчаў, мяккія ўзгоркі Навагрудчыны і вечны шум першабытных лясоў Палесся. Яны шумяць пад лельчыцамі, шуміць гамоніць тысячагадовы цар дуб. Дзяўчына цалуе сланечнік, шапацяць залатыя бары, і ў духмяным зброку утульна сядзяць сімпатычныя брылястыя дзяды-баравікі. І ўсюды праца. Праца сціплага, упартага, моцнага народа, які ведае цану хлебу і любві, цану свабодзе, радзіме. І ўсюды клопат да жывога, усюды шырня чалавечай душы. Наша прырода – гэта наша душа. Змрочныя, як старадаўнія балады руіны замкаў, светлыя палацы і храмы, шыпшыны на сонных вясковых могілках, свечы бароз на палянах і зялёныя языкі ядлоўцаў жыць. Верас, на які падалі продкі, баронячы сваю бацькаўшчыну. Усё гэта таксама душа народа і зямля яго, да апошняй пясчынкі перацёртая працавітымі рукамі. Чырвоныя захады і пахілыя дрэва восені, бэсля закінутых капліц і сіні палёцева варонкі, туман і залаты лубень. Гэта мы. Мы з нашай зямлі і з неба, з магутнасці ляснога зубра і пошчакаў салаўя, самых пяшчотных у свеце. Кракаюць дзікія качкі ў затоках, мякка б'е пыл паміж пальцаў босых ног на далёкіх дарогах, і салодкі ўвечары дым вогнішча, і гасцінна адчынены дзверы ва ўсіх хатах. Ідзі, чалавек. На самым захадзе маёй Беларусі ляжыць Белавежская пушча. Гэта адзін з апошніх астравоў таго першабытнага лесу, які пакрываў старадаўнія часы ўсю Еўропу. Тут зусім не рэдкасць дрэвы паўтысячы год. Тут з незапамятных часоў вольна жыве зубр, магутны, як сама зямля, і старажытны, як яе запаветныя нетры. Адвечная цішыня, і шолах дрэў, і тупат зубрыных статкаў, таксама, як і ў каменным веку. І такуюць раніцай глушцы. Да штучнага возера цягнуцца цяжкія сляды япрукоў. Трубіць у нясытай страсці алень, дзікі вінаград абівае буралом, і палюе на янотаў егер. І клічуць белыя лебедзі. Б'юць на рэках пудовыя шчупакі, шумяць сонечныя дубы і грабы, і чырванеюць падасінавікі. І дымок ад ранішняга вогнішча змешваецца з туманам. Усё гэта пушча, усё гэта неўміручая душа яе. Яна цудоўная, як душа нашага народа. Калі вы стаміліся, калі хочаце прыпасці вуснамі да вечнай жывой крыніцы жыцця, прыйдзіце сюды ў найдзівоснейшы куток зямлі, бо тут фарпост чалавечнасці, літасці чалавека да прыроды, нашай сястры. Дзякуй за ўвагу.